У старой Беларусі ўсе адукаваныя людзі ведалі лацінскую. Як і ва ўсёй Еўропе, яна была мовай навукі і паэзіі. Сэнс і секунда, плян і акуляры, і нават акавіта вымаўляем амаль як рымляне. Падкасты Радыё Свабода. Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. У 1564 годзе ў Нясвіжы надрукаваная кніга «Антидотум конtra articulos fidei nove». Што такое антыдот, усе ведаюць з ваеннай ці медычнай падрыхтоўкі. Аўтар Григоріус Паўлюс Бжезіненсіс або Гжегаш Павел Бжезінскі, што прыехаў у Нясвіж з кароны польскай, назваў кнігу «Проці атрута супраць пунктаў новае веры». Гэта была гарачая пратэстанцкая палеміка, антытрынітары супраць кальвіністаў. Тагачаснае ВКЛ было прасторай рэлігійнай талерантнасці і свабоды слова. Інтэлектуальную прастору для пратэстантызму забяспечваў сам ваявода віленскі Мікалай Радзівіл-Чорны, фундатар друкарні ў Нясвіжы, а сузаснавальнікам друкарні быў Сымон Будны. Ён тамсама за 2 гады да таго, у 1562 выпусціў свой катэхізіс па-беларуску. Кніг на лацінскай мове ў княстве толькі ў 16-17 стагоддзях выйшла друкам, паводле падлікаў даследніцы Дайвы Нарбуценя, 1085. Гэта складала амаль палову ўсёй кніжнай прадукцыі дзяржавы. Друкаваліся лацінскія кнігі, вядома, пераважна ў Вільні, але таксама ў Любчы, Лоску, цяпер Валожынскі раён, Нясвіжы, Слуцку. Тэмаю выданняў былі не толькі паэзія і багаслоўе, а і філазофія, рыторыка, класычная філалогія, матэматыка, фізіка, астраномія. Ужо ў 15 стагоддзі лацінская мова ўжывалася ў палітычным і культурным жыцці Беларусі. Была абавязковым прадметам і мовай выкладання ў школах і акадэміях, прычым незалежна ад канфесійнай прыналежнасці, не толькі ў рыма-каталіцкіх, грэка-каталіцкіх і пратэстанцкіх, але і ў праваслаўных брацкіх. Скарына вывучыў лаціну яшчэ ў Полацку. Ужыванне лаціны як мовы міжнароднай не азначала здрады мове сваёй і пераходу на мову іншага народу. Яна ўплывала на беларускую безбалесна і непасрэдна. Пра злоснага начальніка інтэрнату, які сочыць за дысцыплінай студэнтаў, спявае Крама. Бо там унізе камендант, бо там унізе камендант. Камендант – адзін са старых беларускіх лацінізмаў. У старабеларускай дзяржаўнай сістэме гэта быў па-цяперашняму начальнік РУУС, судовы выканаўца або проста паліцыянт. Пасылалі камендантаў у пагоню за чынам Уваравым, бо быў уцёк з турмы. 1692 год. Такіх лацінізмаў тысячы. Акт, аркуш, атэстацыя, статут, трыумфаваць і фундаваць. Лацінізмы патрапілі ў народную лексіку, прычым зберагліся рысы вымаўлення уласцівага сярэднявечнай школьнай лаціне. Колер і акуляры, лямант і турбацыя, рацыя, вядома ў значэнні мець рацыю, а не расейскага скароту слова радыёстанцыя, цырымонія, натура, цыдулка, цыстэрна і кайстра. Такія важныя рымскія словы, як кварта, аб'ём вадкасці, і акавіта, ад аква-віта, жыццядайная вада, то бок гарэлка. Былі ў старабеларускай каментар, камерцыя і камета. Чэраз колька начэй відзена камету, сцягаючую полымя сваё ко заходняй старане. Гэта гісторыя аб Атыле, каля 1580-го. Уважлівы слухач пачуў. Цвёрдасць зычных перад гукам «э» у лацінізмах зберагаецца. Камендант, камета, фест, сэнс, тэрмін, мэта. Вэлюм, што захінае аблічча ў нявесты. Або «э» не пад націскам пераходзіць у «а», як у словах «сакрэт» і «сакратар», або «момант», у гаворках «момент». Помнишь ты, Ганна, счастливый момент, я грал раз на дудцы нябожчик Винцент, о нем он спокойно дышал, и месяцик ясный на нас позирал.
як момент, так і аргумент, і дакумент, і цэмент. Увага, мент не з гэтага шэрагу. У расійскай імперыі толькі ў 18 стагоддзі пачала друкаваць кнігі па-лацінску Акадэмія навук. Таму лацінізмы ў расійскую мову пранікалі або праз пасярэдніцтва беларускай і украінскай, або кніжным шляхам, і не захоўвалі гукавога аблічча. Вось жа, калі беларуская мова ізноў станавілася літаратурнай, для аўтараў і граматыстаў не было пытання, як пісаць лацінізмы. Сэнс і секунда, фэст і прафесія, камета, мэта, дарэчы, вярнуў у літаратурную мову дубоўка, і метро, якое паходзіць ад лацінскага метрополітанус, сталічны. Русіфікатары 33-го году без тлумачэнняў скасавалі вымаўленне на кшталт універсітэт ці методыка, не пасмеўшы, аднак, пераправіць такія ўкарэненыя ў гаворках словы, як сэнс ці мізэрны. Але жыццё вяртае незаслужана адпрэчанае. Скажам, слова «кампутар» па-беларуску перамагае англарусізм «камп'ютар» не толькі таму, што яго лягчэй вымаўляць, але і таму, што генетычная памяць падказвае. Быў у нас лацінізм «кампут», што значыць рахунак. І не выпадае нам падладжвацца пад усходніх суседзяў, вымаўляючы і пішучы «сенсар», бо маем у народнай мове здаўна ўзяты з лацінскай першакорань «сэнс». Таму сэнсар і кансэнсус. З вамі быў Вінцук Пячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.